Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Jezus Pan mój, Zbawiciel mój, Alleluja. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. Меня не любит он, меня не любит он, Аллилуйя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Святая Імша, збіраемся асаблівым чынам сёння, каб праз заступніцтва святога Міхала Арханёла даручаць Богу усе нашы інтэнцыі, усе справы, прасіць праз яго заступніцтва аб сапраўды аб абароне ад злога, аб аздараўленні. І таксама асаблівым чынам да гэтых інтэнцый даручаем інтэнцыю абароны ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, за ўсіх хворых, за ўсіх лекараў, а таксама за памерлых. У гэтых інтэнцыях складковых спрабуе святую імшу ксёндз пробашч, а я спрабую гэтую святую імшу у вельмі такой простай інтэнцыі за сябе. Каб годна удзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся. над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны і міласэрны Божа, споўні ласкава нашу надзею і ўчыні нас удзельнікамі ўваскрасення Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні народ філіпійскі паўстаў супраць Паўла і Сілы, а дазорцы сарвалі з іх адзенне і загадалі біць розгамі. Зрабіўшы ім шмат удараў, кінулі ў вязніцу і загадалі вартаўніку пільна сцерагчы іх. Атрымаўшы такі загад, ён кінуў іх ва ўнутраную вязніцу і ўшчаміў ім ногі ў калоду. Каля поўначы Павел і Сіла маліліся, спяваючы гімн Богу, а вязні слухалі іх. Раптам пачаўся вялікі землятрус, так што задрыжэлі падмуркі вязніцы. Адразу адчыніліся ўсе дзверы і апалі ўсе путы. Калі вартаўнік прачнуўся і ўбачыў адчыненыя дзверы вязніцы, выцягнуў меч і хацеў забіць сябе, думаючы, што ўсе вязні ўцяклі. Але Павел ускрыкнуў моцным голасам: «Не рабі сабе нічога благога, бо ўсе мы тут». Папрасіўшы святла, вартаўнік увайшоў і, трасучыся, упаў перад Паўлам і Сілам. Затым вывеў іх вонкі і сказаў: «Спадары, што мне трэба рабіць, каб збавіцца?» Яны сказалі яму: «Вер у Пана Езуса, і збавішся ты і дом твой». І абвесцілі слова Пану яму і ўсім, хто быў у яго доме. І ў тую гадзіну ночы ён прыняў іх, абмыў раны і адразу ж ахрысціўся сам і ўвесь дом ягоны. Потым завёў іх у свой дом, накрыў ім стол і з усім домам сваім цешыўся, што паверыў у Бога. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Твая правіца, Пане, ратуе мяне. Твая правіца, Пане, ратуе мяне. Слаўлю Цябе ўсім маім сэрцам, бо пачуў Ты словы вуснаў маіх. Перад анёламі спяваю Табе, кланяюся перад святой Тваёй святыняй. Твая правіца, Пане, ратуе мяне. І слаўлю імя Тваё за міласэрнасць Тваю і вернасць. У дзень, калі Цябе паклікаў, Ты пачуў мяне, павялічыў моц маёй душы. Твая правіца, Пане, ратуе мяне. Твая правіца ратуе мяне, Пан усё робіць за мяне. Міласэрнасць Твая, Пане, навекі, спраў рук Тваіх не пакідай. Твая правіца, Пане, ратуе мяне. Алілуя. Пашлю вам Духа праўды, кажа Пан, Ён навучыць вас усёй праўдзе. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Цяпер я адыходжу да таго, хто паслаў мяне, і ніхто з вас не пытаецца ў мяне: „Куды ідзеш?“ Але таму, што я сказаў вам гэта, смутак напоўніў сэрцы вашы. Але я кажу вам праўду: лепш для вас, каб я адышоў, бо калі я адыду, Суцяшальнік не прыйдзе, бо калі я не адыду, Суцяшальнік не прыйдзе да вас, а калі адыду, пашлю яго да вас. І калі ён прыйдзе, пераканае свет наконт граху, справядлівасці і суда. Наконт граху, бо не верыць у мяне, наконт справядлівасці, бо іду да Айца, і ўжо не ўбачыце мяне, наконт суда, бо князь гэтага свету ўжо асуджаны. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшняе Божае Слова нам гаворыць у першым чытанні, мы пачулі пра веру Пана Езуса і пра наша збаўленне, як мы маем збавіць свой дом. Czyli нашым домам з'яўляецца наша сэрца, наша жыццё ў першай чарзе. Як чалавек усё ўчыніць, каб імкнуцца да святасці, а потом за ягоным прыкладам будуць ісці і глядзець на яго другія. Сёння тут збіраемся, бо ксёндз Аляксандр мае другую гадавіну святарскіх пасвячэнняў. Чым ёсць святарства? Вельмі важнае пытанне, на якое трэба было бы адказаць. Святарства – гэта дар Пана Бога, ласка, якую атрымоўвае шмат людзей, але не шмат людзей умее прыслухацца голасу Божаму. Калі ксёндз Аляксандр пачуў гэты голас, то відочна, што зрабіў добра. Папа Францішак напісаў, што, каб адказаць на дар святарства, трэба быць чалавекам адважным. І сапраўды, бо трэба быць адважным, каб адразу амаль пасля школы аставіць свае планы на жыццё ў зямлі, можа, на якую-нибудь кар'еру, можа, на яшчэ іншэй пайсці, і каб адказаць Богу так, зарызыкаваць сваім жыццём, аддаць яго ў Божыя рукі. Навошта? Каб, дзякуючы гэтаму, свет пазнаў, што можна жыць іначай, што можна жыць па-божаму і гэтага Бога абвяшчаць другім людзям. Сапраўды, Францішак з Асыжу гаворыць, што святарства – гэта тое, што нам даецца задарма. І так ёсць, бо гэты дар задарма. І гэтым дармовым святарствам таксама чалавек дзеліцца. У першай чарзе святарства – гэта не якісьці там якоесьці шчасце, хтосьці скажа. Як у таком анекдоце дзіця пытае у мамы альбо ў таты: «Тата, што будзе, хтосьці знойдзе чатыры падковы?» Тата гаворыць: «Убачыць ката, кота, убачыць коня босага». І сапраўды часамі так ёсць. Чым ёсць святарства? Святарства ёсць шчасце для ксяндза Александра? Не, святарства ёсць даром для ксяндза Александра. Бо шчасце – гэта зусім штосьці адменнае. У сённяшняй Евангеліі Езус Хрыстос гаворыць вельмі добрыя тры рэчы, якія адразу тлумачыць на самом: «Я сказаў вам гэта, каб вы не зневерыліся. Будуць выганяць вас». Прабачце, І калі Ён прыйдзе, пераканае свет наконт граху, справядлівасці і суду. Наконт граху, бо не верыце ў мяне. Наконт справядлівасці, бо іду да Айца, і ўжо не ўбачыце мяне. Наконт суду, бо князь гэтага свету ўжо асуджаны. Святар — гэта той, у першай чарзе, хто стараецца жыць па-божаму, хто стараецца як наймней выпаўняць грахі, хоць ведаем, што ён быў узяты з чалавека і да чалавечества адданы, што ён такі самы, як кожны з вас. Справядлівасць. Кожны мае сваю справядлівасць, і на гэту справядлівасць павінен адказаць. Хтось справядліва выконвае свае абавязкі на працы, хтось справядліва выконвае свае абавязкі сямейныя. Святар таксама павінен справядліва выконваць свае абавязкі перад Панам Богам у адносінах да другіх людзей, якія пастаўленыя на дарозе. І астатняе — наконт суда, бо князь гэтага свету ўжо асуджаны. Святар — гэта не той, хто асуджае чалавека, а святар — гэта той, хто пробуе гэтага чалавека збавіць, каб ён сваё жыццё не загубіў. Як калісьці прыйшла адна старшая жанчына да пробашча і гаворыць: Я не буду спавядацца ў гэтага маладога ксяндза». «Хочаш, можаш не спавядацца, але ведай, што гэты малады ксёндз, ён можа выбавіць цябе ад вечнага патампення». І сапраўды, гаворыць, зразумела гэтая жанчына, што сказала трохі якуюсь дурноту. Дык вось, браты і сёстры, няхай слова «святар» будзе заўжды ў нашых вустах як той, хто служыць прымерам, як той, каму Езус Хрыстос даў уладу пераконваць свет і даў уладу, каб гэты свет папраз сакраменты, якія мы прымаем, мог прыблізіць да Пана Бога. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашы пакорныя малітвы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб, умацаваныя ласкай Духа Святога, яны верна служылі Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і святароў, каб Бог асвячаў і ўмацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў і выхавацеляў, каб паказвалі моладзі сапраўдныя каштоўнасці і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх вадзіцеляў, каб мудра выкарыстоўвалі транспарт і ахвотна служылі бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб абароне ўсіх людзей ад небяспечных хвароб, у інтэнцыі ўсіх захварэўшых, а таксама за лекараў і супрацоўнікаў службы аховы здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб спакой Хрыста мы неслі ў нашыя дамы і асяродкі працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб абароне ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, у інтэнцыі ўсіх захварэўшых, лекараў, а таксама за ўсіх памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся па ўсіх інтэнцыях праз заступніцтва святога Міхала Арханёла, якіх справа святая Імша, каб добры Бог выслухаў, калі яны згодныя з яго святой воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. І за ксяндза Аляксандра, просячы для яго асвятасць у выкананні сваіх абавязкаў святарскіх у другую гадавіну пасвячэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны, міласэрны Божа, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб, справядліва жывучы на зямлі, мы былі годныя прабываць з Табою і ўсімі святымі ў небе. Праз Хрыста Пана нашага. Святы, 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 святы Пан. Святы, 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 святы Бог Уладар. Святы, святы. Святы, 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 святы Бог Уладар. Сэрца адкрываю я, рукі ўзношу да Цябе, мой Бог, пайдзі і з намі будзь. Сэрца адкрываю я, рукі ўзношу да Цябе, мой Бог, пайдзі і з намі будзь. Святы, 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 святы Пан. Святы, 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 святы Бог Уладар. Святы, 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 святы Пан. Святы, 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 святы Бог Уладар. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру, якая няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Бо нам гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры Старога Запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас. Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, анёламі, святым Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага сутраннага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага. Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй надарыць яму супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, адары нас супакоем, супакоем нас адары. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Алілуя, Пан Алілуя, Пан заспяваю я Пану. Алілуя, Пану заспяваю. Алілуя, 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 Пану заспяваю. З мёртвых паўстаў Спасіцель, з мёртвых паўстаў Спасіцель, з мёртвых паўстаў Спасіцель наш. Алілуя, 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 з мёртвых паўстаў Спасіцель наш. Ён уваскрос, Ён уваскрос, Ён уваскрос, Ён жывы. Алілуя, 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 Ён уваскрос, Ён жывы. Молімся. Міласэрны Ойча, выслухай нашы малітвы, учыні, каб удзел у таямніцы адкуплення дапамагаў нам у жыцці часовым і прывёў нас да радасці вечнай, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Ксёндз Аляксандр, 2 годзікі, гэта вядома, дзіця невялікае, але трэба трошчыцца і шанаваць, каб яно ўзрастала. Першыя гадзіны найважнейшыя, чым чалавек за дзіцяці знойдзе, такім і будзе. Дык вось, жадаю, каб ішоў дарогай да святасці, правіловай дарогай да святасці. Сапраўды, бо чалавек, жадаю, каб быў ты святым на ўзор таго святого, якога мы ўчора вспоминали. Так нелегальна вспоминали, бо была сотая гадавіна народзінаў святога Яна Паўла II, быў чалавекам малітвы, чалавекам, адданай справе людзей, а таксама чалавекам, які сваім прыкладам паказваў, што можна яднаць чалавека з Богам. Жадаю гэтага у дарозе да святасці. Шаноўны наш ксёндз Аляксандр, мы ад нашай усёй парафіі хочам таксама вас павіншаваць другой гадавінай вашага святарскага пасвячэння і падзякаваць Пану Богу за такога святара, якога мы маем, сапраўднага добрага пастыра і духоўнага настаўніка, я даже не побоюсь этого слова, сябра добрага для кожнага з нас. Дзякуем таксама вашым бацькам, якія выхавалі для нас такога добрага святара. І ёсць такая невялічкая цытата. «Калі б у нас не было сакраменту святарства, то у нас не было б і Пана Езуса. Хто змясціў яго туды, у гэтую скінію, святар? Хто прыняў душу, калі яна толькі ўвайшла ў гэты свет, святар? Хто сілкуе гэтую душу, каб даць ёй сіл прайсці свой жыццёвы шлях, святар? Хто падрыхтуе душу да сустрэчы з Богам, здзейсніўшы яе абмыванне крывёю Хрыста ў апошні раз, святар? І калі гэтая душа зграшыла, хто адродзіць яе, хто верна вярне ёй мір і спакой, ізноў святар?» Дзякуем Пану Богу, што паклікаў вас да вашага служэння, але даў вам і шмат заданняў. І калі Бог дае шмат заданняў, ён дае для гэтага шмат сіл, чаго мы вам і жадаем: добрага крепкага здароўя, мудрасці, мужнасці на гэтым шляху, сіл, каб Маці Божая апекавалася вамі, а святы Арханёл Міхал вёл вас, памагаў вам у жыццёвым змаганні і вёл вас да святасці. А таксама жадаем вам пазітыву і крэатыву, бо вы шмат працуеце з моладдзю, з дзецьмі нашымі, каб у вас хватало сил на гэта ўсё, і каб гэтае зерне, якое вы кідаеце ў добрую глебу, каб оно принесло добры ўраджай новых пакліканняў і добрых вернікаў. Дзякуем вам вялікі за ваша служэнне. Такі маленькі падарунак. А зараз ад нас, ад Міхаэль, песня. Ношу святарскую, бо мяне кожны. Не проста пакінуць свой дом і бацькоў. Людзі, прашу вас удзень і ўночы, заўсёды маліцеся за святароў. Нават калі жыццё іх падасца, толькі гадзінаю за алтаром. Людзі, прашу вас, маліцеся часта, часта маліцеся за святароў. Бо ношу святарскую возьме не кожны, не кожны пакіне свой дом і бацькоў. Людзі, прашу. святароў. Часта маліцеся за святароў. Дзякуй вам вялікі. Слязу праганілі, ну нічога. Але як год назад, памятаю, ксёндз сказаў, што ксёндз пробашч, што як год, то дзіця яшчэ не гаворыць. Тут ужо два, то можна штосьці сказаць болей. Перадусім, ведаеце, адно што самае найважнейшае, так гледзячы, ну бо сёння падкрэсліць добра свята, ведаеце, але кожны з нас мае асаблівае пакліканне, і гэта пакліканне — дар таксама ад Бога. Поэтому дзякуйце Пану Богу за тое пакліканне і за кожны дзень, які атрымліваеце ад Бога. А цяпер памолімся пра заступніцтва святога Арханёла Міхала і потом благаслаўленне. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Бо найсвяцейшая Гостыя, свяці нас за нябесны храм, прыгожасць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, Адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Усемагутны Божа, хочам даручаць Табе усе нашы інтэнцыі, усе тыя інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша, хочам даручаць Табе тыя малітвы, якія носім у нашых сэрцах, тыя асобы, якія носім у нашых сэрцах. Даручаем усе нашы малітвы. Кір'е элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцелю свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаконная, маліся за нас. Маці Непарочная, маліся за. Маліся за нас, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці добрай рады, маліся за нас, Маці Стварыцеля, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Панна наймудрэйшая, маліся за нас, Панна хвалы годная, маліся за нас, Панна праслаўлёная, маліся за нас, Панна магутная, маліся за нас, Панна ласкавая, маліся за нас, Панна верная, маліся за нас, Люстра справядлівасці, маліся за нас, Сталіца мудрасці, маліся за нас, Прычына нашай радасці, маліся за нас, Святыня духоўная, маліся за нас, Святыня хвалебная, маліся за нас, Святыня слаўнай пабожнасці, маліся за нас, Ружа містычная, маліся за нас, Вежа Давідава, маліся за нас, Вежа з косці слановай, маліся за нас, Залаты доме, маліся за нас, Пашэца пакету, маліся. Маліся за нас, Каралева Ружанца Святога, маліся за нас, Каралева сем'яў, маліся за нас, Каралева супакою, маліся за нас, Каралева Беларусі, маліся за нас, Каралева свету, маліся за нас, Баранку Божы, які бярэш на сабе грахі свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сабе грахі свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане, Баранку Божы, які бярэш на сабе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праслаўляя заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёна да Цябе, о Панна над паннамі, і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, наш магутны заступнік перад Богам, мы шчыра дзякуем Табе за атрыманае дабрадзейства і просім аб новых з даверам і жывою надзеяй. Ты наш апякун і памочнік. Спадзяёмся на Тваю магутнасць, дабрыню і незвычайную гатоўнасць падтрымліваць нас. Выслухай нашыя просьбы і прыйдзі нам на дапамогу, калі мы будзем моцна прасіць Цябе і няспынна ўсклікаць: заступіся за нас перад Богам. Заступіся за нас перад Богам. Арханёле Божы, Заступіся за нас перад Богам. Цудзе стварэння, Заступіся за нас перад Богам. Князю найлепшы, Заступіся за нас перад Богам. Абаронца законаў Бога Стварыцеля, Заступіся за нас перад Богам. Аднаўляльнік Божага ладу, Заступіся за нас перад Богам. Давераны Пана, Заступіся за нас перад Богам. Першы ўшанавальнік Бога чалавека, Заступіся за нас перад Богам. Харунжы Святога Крыжа, Заступіся за нас перад Богам. Рыцар Багародзіцы, Заступіся за нас перад Богам. Кіраўнік Нябеснага двара, Заступіся за нас перад Богам. Гетман анёльскіх атрадаў, Заступіся за нас перад Богам. Меч, які карае ўзбунтаваных духаў, Заступіся за нас перад Богам. Адвечны праціўнік сатаны, Заступіся за нас перад Богам. Шанавальнік праўды і пакоры, Заступіся за нас перад Богам. Прыклад кантэмпляцыі Бога, Заступіся за нас перад Богам. Узор малітвы і ахвяры, Заступіся за нас перад Богам. Вясёлка сярод буры спакусаў, Заступіся за нас перад Богам. Апякуня паміраючых, Заступіся за нас перад Богам. Добразычлівы вернік заслухаў, Заступіся за нас перад Богам. Прадвеснік збаўлення, Заступіся за нас перад Богам. Памочнік душаў чысцовых, Заступіся за нас перад Богам. Праваднік душаў на шляху да неба, Заступіся за нас перад Богам. Анёл-ахоўнік Касцёла, Заступіся за нас перад Богам. Апякун Хрыстовых намеснікаў, Заступіся за нас перад Богам. Абаронца сталіцы хрысціянства, Заступіся за нас перад Богам. Апора каталіцкіх місіянераў, Заступіся за нас перад Богам. Дух, які служыць усім, Заступіся за нас перад Богам. Выратавальнік з няволі, Заступіся за нас перад Богам. Слаўны цудатворца, Заступіся за нас перад Богам. Молімся. Волат нябёсаў і найлепшы абаронца душаў, мы чакаем благаслаўлёнага плёну Твайго заступніцтва за нас і за ўсіх тых, каго Ты хочаш адарыць ласкамі. Няхай нашы супольныя просьбы за кожнага з нас, за нашыя сем'і, за ўсе супольнасці, народы і ўвесь святы Касцёл стануць крыніцай Божага благаслаўлення на векі вечныя. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта, Устаять наши отцы, тратить здоровье права, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Творцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захавай нас храму Тваёй міласэрнасці, каб мы няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, Удастоіліся атрымаць іх плён. Праз Хрыста Пана нашага. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны.